Польша забараніла беларускаму бізнесоўцу Александру Машэнскаму уезд у сваю краіну, некалькі вядомых беларускіх апазіцыйных экспертаў, быццам змаўляючыся, здараюцца ж такія супадзенні, выпусцілі матэрыялы, у якіх паставілі пад сумнеў мэтазгоднасць накладання санкцый польскімі ўладамі на такога свяцілу беларускага бізнесу. Казалось бы, в чем можно обвинить вот такого, пусть большого, крупного, но честного внешне предпринимателя? У спробе абяліць гэтага дабрадзея, відавочна ненаўмысна, Александр Кныровіч упусціў шэраг дробязяў. Але улічваючы, што ён аўтар асабістага канала, дзе пазіцыянуе сябе як эканаміст, вядзе эканамічную перадачу на Белсаце і з'яўляецца пастаянным госцем і, не пабаюся гэтага слова, экспертам па эканамічных пытаннях на Еўрарадыё. Калі я такое бачу, я просто... Я, блогер Сергей Пятрухін і неабыякавы беларус, хацелі б удакладніць гэтыя дробязі. Александр Кныровіч вельмі любіць гаварыць і слухаць свой голас, развешваць у паветры шматзначныя паўзы і заганяць пад векі вочныя яблыкі ў прачуванні гарматнага эфекту ад сказаных слоў. Але ён пазбягае гаварыць мовай фактаў і свае словы звычайна нічым не падмацоўвае, акрамя інтанацыі прыдыханняў. Савушкин продукт, Брест-Литовских и многие другие. Тое, што Міхаіл Машэнскі стварыў прадпрыемства ў 1993 годзе, вы, Александр, ведаеце. Ведаеце таксама, што некалькі гадоў ціха, мірна кампанія развівалася, а ў 1998 годзе адбыўся эвалюцыйны прарыў. Новае абсталяванне, рэвалюцыйныя тэхналогіі, аналагаў на рынку няма. Але вы, спадар Кныровіч, не тлумачыце, як канструктар брэсцкага механічнага завода здолеў прыцягнуць у кампаньёны нямецкую фірму, узяць крэдыт у Еўрапейскім банку развіцця і ўнесці разам з сынам Александрам асабісты ўклад у памеры $750 000. Зразумела, для вас, бізнесоўца, гэта слёзы. Але ж $750 000 у першай палове галодных 90-х, хіба гэта не рэч вартая увагі? Да, было время. За тэхналагічным выбухам 98-га, відавочна, спатрэбілася сыравіна, марская рыба. І па выпадковаму супадзенню, ад такіх у гэтым відэа будзе не адно, менавіта гэтая сфера імпарту ў Беларусі жорстка кантралявалася дзяржавай яшчэ з пачатку 2000-х, што мы пакажам далей. Плюс, тут мы нават можам выказаць здагадку, што адыграў фактар прадпрымальніцкай геніяльнасці Машэнскага, бо Санта-Брэмар уступае ў брэсцкую свабодную эканамічную зону, што дазваляе вызваліць Машэнскага ад падатку на прыбытак на тэрмін да 10 гадоў з моманту аб'яўлення прыбытку. Таксама вызваліла ад ПДВ пры рэалізацыі тавараў, работ, паслуг на тэрыторыі свабоднай эканамічнай зоны або пры экспарце. Плюс паніжаная стаўка падатку на нерухомасць 0,5% ад рэшткавага кошту замест стандартных 1-2%. Пасля заканчэння 10-гадовага льготнага перыяду падатак на прыбытак склаў 10% замест стандартных 20%. Так, бо Александр Кныровіч нездарма узгадаў у сваім відэа пра 400 000 прадпрымальнікаў Беларусі, пераважная большасць з якіх вымушана плаціць 20%, а Машэнскі і кампанія дагэтуль плацяць 10%. І спадар Кныровіч
лічыць, што гэта нармальна. Эканаміст Кныровіч сцвярджае, што квотаванне рыбы пачалося прыкладна ў 2007 годзе, але насамрэч, згодна з нарматыўнымі і прававымі актамі, квотаванне імпарту рыбы задакументавана ў 2003 годзе. Розніца ў 4 гады – гэта, вядома, дробязь для эксперта па эканоміцы, але для блогера, які працуе з фактамі, гэта істотна. Указ прэзідэнта Рэспублікі Беларусь нумар 164 аб дзяржаўным рэгуляванні імпарту, перапрацоўкі, рэалізацыі рыбы і морапрадуктаў і аб унясенні дапаўненняў ва ўказ прэзідэнта Рэспублікі Беларусь ад 29 лютага 2000 года, номер 97. І мы нясмела выкажам здагадку, не настойваючы на праўдзівасці, што квотаванне пачалося на пачатку нулявых. А нясмела таму, што доступ да такіх старажытных доказаў магчымы толькі на платнай падпісцы, а сцвярджаць што-небудзь без доказаў мы пакінем экспертам. Мы разумеем, што адсутнасць фінансавання, маленькая каманда з усяго 3 чалавек і выкарыстанне бясплатнай версіі штучнага інтэлекта прывялі да такой прыкрай памылкі і вельмі просім гледачоў заданаціць Александру Кныровічу на платную версію чата GPT, каб ён мог змагацца за праўду без такіх дасадных памылак. Але я думаю, што Александр пагадзіцца, што квоты ў 2007 годзе гэта сапраўды хутчэй перашкоды. Дзяржаўны гігант і фактычна манапаліст Белрыба адчувае канкурэнта ў асобе прыватніка Машэнскага і цісне на незалежны бізнес. Аднак у святле рэальных дадзеных экстэнсіўны рост у канцы 90-х супаў з уводам квот на імпартаваную рыбу. І на наш сціплы погляд выглядае больш лагічна, што вынікам цёплай дружбы, якая ўжо тады зарадзілася, стала прызначэнне Машэнскага даверанай асобай Лукашэнкі на прэзідэнцкую кампанію 2010 года. Не лішнім будзе нагадаць, што гэта была ўжо 4-я прэзідэнцкая кампанія, не улічваючы 2 рэферэндумаў. Лукашенко – адкрыты аўтакрат. Навошта крывадушнічаць? Дыктатар з бэкграундам палітычных забойстваў і падаўленых пратэстаў. Гэта значыць, на той момант абсалютна адназначная асоба. І тут трэба прасвятліць паняцце давераная асоба на выбарах. Момант, які Кныровіч, вядома ж, ненаўмысна, супадзенне, абыходзіць 10-й дарогай. Неабходна разумець усім, што ўключаюць у сябе функцыі давераных асобаў у аўтарытарных рэжымах. Легітымізацыя рэжыму, стварэнне бачнасці грамадскай падтрымкі, мабілізацыя рэсурсаў, выкарыстанне бізнес-структур для фінансавання выбарчай кампаніі, кантроль тэрыторый, праз бізнес-сеткі забеспячэння яўкі і правільнага галасавання, дэманстрацыя лаяльнасці, публічнае пацверджанне падтрымкі рэжыму. Крытэрыі адбору, эканамічная залежнасць ад дзяржавы, льготы, квоты, дзяржзаказы, буйныя актывы, якія могуць быць выкарыстаны для кампаніі, шырокія бізнес-сеткі для мабілізацыі выбаршчыкаў, адсутнасць палітычных амбіцый, чыстыя тэхнакраты, кампраметуючыя матэрыялы, гарантыя лаяльнасці. Чаму бізнесы згаджаюцца? Адказы вельмі простыя. Гарантыі бяспекі бізнесу, доступ да новых прэферэнцый, абарона ад канкурэнтаў, статус свайго ў сістэме.
У выпадку Машэнскага класічны прыклад. Буйны бізнес у зарэгуляванай сферы, рыба-перапрацоўка. Плюс статус рэзідэнцтва СЭС. Плюс абыход санкцый раўно ідэальны гаманец рэжыму. Дзякуючы таленавітаму і прадуманаму маркетынгу, чаго ўжо хаваць, пры заваяванні расійскага рынку ў нулявых, на новы ўзровень кампанія выйшла ў 2013 годзе, купіўшы Русское море. Далей, і тут ужо дакладна супадзенне, анексія Крыма, вайна на Донбасе, санкцыі Расіі супраць нарвежскага ласося, і мы здзіўленыя. Александр Кныровіч, які так спрытна патлумачыў, чаму офшор гэта добра, таму што не забаронена, і як крэдытаваць самого сябе, не прыцягваючы увагі падатковай, не разгледзеў такой простай, нават прымітыўнай схемы заробку на абыходзе санкцый. Расія забараніла прамы ўвоз нарвежскага ласося. І сачыце за рукамі. Санта Бремар купляе нарвежскі ласось, імпартуе яго ў Беларусь, неяк перапрацоўвае, пакуе, а далей прадае сваёй філіі ў Расіі пад брэндам Русское море. І нарвежскі ласось прадаецца на расійскіх паліцах як беларускі. Так. Усе чулі пра знакамітыя беларускія крэветкі, а тут іх малодшы брат, беларускі ласось. Як вам такое? Спадзяюся, не такой спрытнасці вы спяваеце оды, спадар Кныровіч. Вы ж сумленны чалавек, вы ж за праўду і супраць мухлярства. Праз прыродную сціпласць спадар Кныровіч таксама не ўзгадаў, што ў тыя часы, у часы шматлікіх прадуктовых войнаў паміж Расіяй і Беларусію, дзяржава ў асобе Міністэрства сельскай гаспадаркі і прадуктаў харчавання дапамагае прадпрыемствам экспартаваць іх прадукцыю, здымаючы многія адміністрацыйныя бар'еры. І каб ужо закрыць гэтую тэму, так, квот на імпарт рыбы нібыта даўно няма. Але згодна з дакументам, удзел у міжрадавых перамовах у пратаколе сесіі расійска-беларускай камісіі па рыбнай гаспадарцы 24 года Віталій Валшко, намеснік генеральнага дырэктара Санта Бремар, уваходзіць у склад афіцыйнай дэлегацыі Беларусі. Кампанія непасрэдна удзельнічае ў размеркаванні рыбных квот у расійскіх водах Балтыйскае, Барэнцавае, Ахотскае моры, што крытычна для яе сыравіннай базы. Падтрымка на ўзроўні міністэрстваў. Беларуская дэлегацыя на перамовах узначальвалася міністрам сельскай гаспадаркі Беларусі Анатоліем Ліневічам, што паказвае на высокі прыярытэт рыбнай галіны для ўрада. У 2025 годзе Беларусь атрымала квоты на 57 тысяч тонн рыбы у ЕС Расіі, уключаючы каштоўныя віды трэска, ментай, селядзец. Частка гэтых рэсурсаў, верагодна, ідзе на перапрацоўку ў Санта Бремар. Кампанія ўдзельнічае ў навукова-тэхнічных праграмах, напрыклад, распрацоўка тэхналогій стэрылізацыі кансерваў з удзелам расійскага Атлант-Міра. Згадваецца ў кантэксце падрыхтоўкі кадраў для галіны праз ВНУ Беларусі і Расіі. Компания Бремар позаботилась о молодых и целеустремленных юношах и девушках. Будущим сотрудникам предлагают целевое обучение без экзаменов. Адсутнасць прамых канкурэнтаў у СЭС. Як абмяркоўвалася раней, у брэсцкай свабоднай эканамічнай зоне няма іншых буйных рыбаперапрацоўшчыкаў, што можа сведчыць пра прэферэнцыйныя умовы для Санта Бремар. Ускосныя прыкметы лабіравання мы крыху далей растлумачым, чаму прамыя ва ўмовах эміграцыі атрымаць амаль нерэальна. А вы чё, ребята, все стреляете? А чё? А то, что уже не стреляют. Сейчас по-другому бизнес делают. Падатковыя льготы свабоднай эканамічнай зоны.
Санта-Брэмар больш за 20 гадоў карыстаецца прэферэнцыямі. 10% падатак на прыбытак замест 20%. У нас няма доступу да дэталёвай справаздачнасці і закрытых баз, але на падставе адкрытай інфармацыі 2005-2008 год выхад на устойлівы прыбытак, 2010 пацверджаны рост прыбытку. Гэта значыць, нават абараняючы нацыянальны здабытак у асобе Машэнскага, дзеля аб'ектыўнасці варта было паказаць, што па самых сціплых падліках ужо гадоў 7 Брэмар недаплачвае дзесяткі мільёнаў рублёў у выглядзе падаткаў. Доступ да расійскіх квот. Кампанія атрымлівае рыбу з ЕС РФ, што дае канкурэнтную перавагу перад іншымі беларускімі вытворцамі. Адсутнасць публічнай крытыкі. Нават пры неасваенні квот, напрыклад, траскі ў Балтыйскім моры ў 2024 санкцый не было. Вынік. Прамыя доказы лабіравання ў дакументах адсутнічаюць, але сістэмны ўплыў Санта-Брэмар на галіновую палітыку відавочны. Кампанія ўбудавана ў дзяржаўныя праграмы супрацоўніцтва з Расіяй. Ёй фактычна дэлегавана прадстаўленне інтарэсаў Беларусі ў рыбнай сферы. Яна атрымлівае эксклюзіўныя рэсурсы, квоты і падатковыя льготы. Прамыя і неабвержныя доказы лабіравання, нам здаецца, Александр выпадкова упусціў гэты момант, магчымыя толькі пасля доўгага, карпатлівага, незалежнага расследавання з прамым доступам да ўнутранай дакументацыі, атрымаць якую ў поўным аб'ёме, знаходзячыся ў эміграцыі, нерэальна. Для пацверджання лабіравання патрэбны дадзеныя пра сустрэчы кіраўніцтва кампаніі з чыноўнікамі па-за афіцыйнымі перамовамі, аналіз дзяржзакупаў і кантрактаў, расследаванне схем размеркавання квот. Чаму менавіта Санта-Брэмар атрымлівае доступ, а не іншыя гульцы? Доступ да ўнутранай дакументацыі. Пакуль можна сцвярджаць, што кампанія мае цесныя сувязі з уладамі і карыстаецца падтрымкай дзяржавы, але тэрмін лабіравання патрабуе больш глыбокай праверкі. На дадзены момант перад намі паўстаў вобраз бізнэсоўца, чыю дзейнасць падтрымлівае дзяржава, чыя лаяльнасць зафіксавана ва ўдзеле ў перадвыбарчай кампаніі ў якасці даверанай асобы. На гэтым фоне адбываюцца шматлікія пералёты з сям'ёй дыктатара. Кныровіч зноў, які ж сціплы чалавечак, не ўзгадаў, што Машэнскі перасякаўся з сям'ёй дыктатара не на чартарных рэйсах і не ў бізнес-класе рэгулярных, дзе гэта можна было б спісаць на супадзенне, а на прыватных рэйсах. Спадар Кныровіч, выпадкова нават такому генію бізнесу, як Машэнскі, на такі рэйс не трапіць. І нам нават неяк неёмка пра гэта гаварыць. Вот кто-то стоит над вами с этой, не знаю чем, с пугой, с плеткой, говорит, покупай только это, не покупай других производителей. Но нет же, вы сами делаете выбор. Дзіўна, але ў дачыненні да Машэнскага гэты прынцып паводле Кныровіча не распаўсюджваецца. На рэйсы з сям'ёй Лукашенка ніхто пугай яго не заганяў. Машэнскі сам рабіў свой выбар. Кныровіча без папутаў, не інакш, узгадаў толькі пра аднаго этого товарища. Так вот, этот товарищ работал на этой ферме. Аднак на усіх відэа этих товарищей, вынікі рабскай працы якіх выкарыстоўваў Савушкін прадукт Машэнскага, двое. Віктор Пархімчык і Артём Мядзвецкі. Гэта толькі тыя, хто адважыўся запісаць свае гісторыі. Каго з іх Кныровіч выдаліў са спіса палізневоленых? Што замінае спадару Александру
вымаўляць імёны гэтых людзей. Или ён іх не лічыць за людзей. Школа Добравольскага? Пару чалавек там з тых, хто працаваў на беларускі гаюн, каб іх дэнамізаваць. А я хочу нагадаць штатнаму эксперту Дэмсілаў, што ён у пошуках праўды вельмі избирателен. Вось як ён ацэньвае пакупку тавараў, зробленых рукамі вязняў папраўчай калоніі нумар 3. Продукцию швейного производства вы могли встретить в поликлиниках и больницах. А также вы покупаете ее в магазинах стройматериалов и «Сделай сам». И покупая их, вы пользуетесь результатами труда рабов. Але калі гутарка ідзе пра Машэнскага, то ён кажа наступнае. Дело в том, что какой-то из политзаключенных, который, конечно, был незаконно приговорен к отбытию наказания на так называемой химии, то есть без направления, в колонию трудился на какой-то ферме, где, конечно, ему платили очень мало, либо не платили вообще. Но мы знаем, в каком положении находятся белорусские политзаключенные. Так вот, этот товарищ работал на этой ферме. И вот оказывается, что с этой фермы молоко получала компания «Савушкин продукт», и поэтому, с точки зрения этого блогера, Машэнский виноват в том, что использует труд политзаключенных. Это обвинение тоже мне показалось несколько странным. Почему? Потому что, для того, чтобы это утверждать, нужно было бы, чтобы ферма принадлежала компании «Савушкин продукт». Либо чтобы все сотрудники этой фермы были политзаключенными. Либо чтобы «Савушкин продукт» получал это молоко дешевле, чем с других, более чем 100 ферм, с которыми сотрудничает компания «Савушкин». Ни одного, ни второго, ни третьего не было. Я более того убежден, что сам Александр Машэнский совершенно был не в курсе, что на каких-то фермах, где он покупает молоко, работают какие-то политзаключенные, а даже если был в курсе, то странным был бы выбор вот на этой ферме покупать молоко, а на этой не покупать, несмотря на то, что они стоят совершенно одинаково. У нас государство устанавливает вот эти цены на молоко. Прывядзем аналог сусветнай практыкі. Этычная пастаўка або этычны ланцужок паставак. Гэта працэс набыцця тавараў і паслуг, а таксама кіраванне адносінамі з пастаўшчыкамі, якое будуецца на прынцыпах устойлівага развіцця, сацыяльнай адказнасці і павагі да правоў чалавека. Гэта азначае, што кампаніі імкнуцца забяспечыць выкананне этычных норм на ўсіх этапах ланцужка паставак. Ад здабычы сыравіны да вытворчасці і дастаўкі гатовай прадукцыі. На момант таго праступку прадукцыя Санта пастаўлялася ўжо дзесьці каля 40 краін свету. Таму не ведаць пра такі прынцып у кампаніі Машэнскага проста не маглі. І ці трэба ведаць, як менавіта нешта называецца на паперы, каб адрозніваць дапушчальнае ад маральна непрымальнага. Мы доўга думалі, а ці варта наогул траціць час на разбор гэтых відавочных маніпуляцый, тым больш паглыбляцца ў іх дэталі. І так атрымліваецца, што з такіх вось дробязяў складаецца ўвесь ролік спадара Кныровіча. Александр сцвярджае, на якой цікава падставе, што Машэнскі нібыта не ведаў. Непераканаўча для уладальніка бізнесу. Машэнскі кантралюе велізарную імперыю. У яго ёсць служба бяспекі. У аўтарытарнай дзяржаве буйны бізнес абавязаны ведаць палітычную сітуацыю, а ўжо давераная асоба прэзідэнта і пагатоў. Не ведаў равно альбо некампетэнтнасць, што на 27-м годзе дзейнасці мы адметаем, або свядомае ігнараванне. І лжывая дылема ўладання. Не абавязкова валодаць фермай, каб быць саўдзельнікам. Дастаткова свядома купляць прадукцыю, вырабленую прымусовай працай. Міжнароднае права прызнае адказнасць ланцужка паставак. Міф аб рынкавых цэнах. Гэты аргумент ад непасрэднага прадпрымальніка з Беларусі, эканамічнага аглядальніка, для нас быў чарговай непрыемнай нечаканасцю. У Беларусі няма рынкавых цэн, усё кантралюецца дзяржавай. Палітзняволеныя працуюць бясплатна або за сімвалічную плату. Гэтая эканомія дазваляе прадаваць малако па рынкавай цане, але з большай маржой. Маральная слепата. Аргумент «усё каштуе аднолькава» ігнаруе этычны бок. Буйны бізнес нясе сацыяльную адказнасць. Свядомае ігнараванне раўно саўдзел. Пра што спадар Кныровіч не згадаў. Сістэмнасць праблемы.
Гэта не выпадковая ферма, а сістэмная практыка рэжыму. Алігарх, звязаны з рэжымам, не можа не ведаць пра прымусовую працу. Савушкін прадукт – частка рэпрэсіўнай эканомікі. Вядома, тут можна пусціцца ў доўгія развагі аб памеры гэтага ўдзелу, ігнаруючы сам факт яго існавання, але мы пакінем гэта для экспертаў. Мяне прымусова працаўладкавалі на ферму, прадукцыя з якой пастаўлялася ў кампанію «Савушкін прадукт». І ўласнікам гэтай фірмы, гэтай кампаніі з'яўляўся вядомы беларускі бізнесмен Александр Машэнскі, які не так давно патрапіў пад санкцыі. Я пабачыў ролик спадара Кныровіча, дзе ён заяўляе, што Машэнскі не мае ніякага дачынення да выкарыстання прымусовай працы, тым ліку з маім удзелам. Бо фірма, па яго словах, належыць дзяржаве, а яго кампанія, то бок Савушкін прадукт, не наймала людзей непасрэдна, то бок не прыцягвала да сваёй працы рабоў, фактычна. Я паважаю Александра Кныровіча як дасведчанага бізнесмена, але ў яго словах, на мой погляд, ёсць некаторыя супярэчнасці. І я дазволю сябе іх выказаць. Па-першае, я асабіста быў сведкам таго, што малако, якое выраблялася з удзелам нашай прымусовай працы, рэгулярна перадавалася ў кампанію «Савушкін прадукт». Прыязджалі такія вялікія малакавозы з лагатыпамі, нанесенымі на барта гэтых цыстэрн грузавых. Гэта значыць, што прадукцыя, створаная палітвязнямі ў прымусовых умовах, выкарыстоўвалася для атрымання прыбыткаў кампаніямі дзяржаўнымі і Машэнскага таксама, бо яго кампанія была удзельнікам гэтага всего ланцужка паставак, які вядзе нават у краіны захада і нават у ЗША можна ўбачыць на паліцах і в Европе прадукцыю вырабленую менавіта з выкарыстаннем прымусовай працы палітвязняў. Па-другое, я бачу, што кампанія Александра Машэнскага ўжо даўно і стабільна атрымліваюць значныя дзяржаўныя прэферэнцыі, льготныя умовы працы і падтрымку ўладаў Беларусі усялякую. Пра гэта можна дакладна пачытаць, шмат пра гэта напісана, у тым ліку ёсць неправяргальныя доказы. Гэта адкрытая інфармацыя, кожны можа пераканацца ў гэтым. То бок, я раблю такое меркаванне, што кампанія «Савушкін прадукт» і іншыя афіляваныя з гэтым бізнесменам прадпрыемствы цесна звязаны з дзяржаўнай эканомікай і з дзяржавай у цэлым, што азначае маральную адказнасць і за сацыяльныя, і за працоўныя умовы вытворчасці прадукцыі, якую яны выкарыстоўваюць у сваім бізнесе. Калі бізнесмен з'яўляецца прыватным прадпрымальнікам, яго дзейнасць павінна таксама адпавядаць не толькі нацыянальнаму заканадаўству, якое ў нас зараз пад пытаннем наогул законнасць той улады, пад якой ходзіць Александр Машэнскі і тыя бізнесмены-кашалькі, якія дапамагаюць гэтай уладзе быць устойлівай. Але я думаю, што яны таксама павінны адпавядаць і міжнародным стандартам адносна прымусовай працы. Што я маю на ўвазе? Напрыклад, міжнародны пакт аб грамадзянскіх і палітычных правах, які забараняе прымусовую працу. Гэта не адзін і не два пакта, гэта пакт звычайна ААН і все тыя рэзалюцыі, якія прыняла на сябе Беларусь, які яна не выконвае. Таксама прынцыпы ААН ёсць для бізнесу і правоў чалавека. Ёсць патрабаванні аб тым, каб бізнес прыватны ствараў належны працэс праверкі сваіх контрагентам у ланцужку паставак, наколькі маральна купляць
прадукцыю, прадаваць, мець з яе выгаду, якая вырабляецца з выкарыстаннем працы прымусовай палітзняволеных людзей, якія сядзяць у асноўным за свае перакананні. Хто ў канчатковым выніку атрымлівае эканамічную выгаду ад выкарыстання працы палітвязняў і вязняў сумлення, якіх шмат у Беларусі? Дзяржаўныя прадпрыемствы, можа быць, тавар, які трапляе потым на паліцах магазина, ён мае ўжо не рынкавы кошт, просто закон таго, што вось гэта сыравіна, якая закуплялася для перапрацоўкі, з якой рабіўся там творог, там масла, там і іншыя вырабы, ён просто быў па нізкім сабекошце. Менавіта з-за таго, што людзі працуюць, каб вырабіць гэта малако ў рабскіх умовах. Таму я думаю, што нават калі фірма не належыць Машэнскаму, яго кампанія непасрэдна выкарыстоўвала прадукцыю, створаную прымусовай працай палітвязняў. Я думаю, што ігнараванне гэтага факту з'яўляецца не толькі спробай пазбегнуць адказнасці, але і падтрымкай сістэмы прымусовай працы і рэпрэсіўнага апарата, які трымаецца у тым ліку на прымусе, на гвалце над людзьмі. І гэты рэпрэсіўны апарат, гэта не толькі менты. Гэта таксама розныя грамадзяне, людзі, структуры, бізнес, якія удзельнічаюць у гэтых схематозах, у гэтых механизмах. Дальше было обвинение в том, что Александр Машенский купил напрямую у государства Березовский завод. Он действительно его купил. Он заплатил за него живыми деньгами, что-то там несколько десятков миллионов рублей, и пообещал вложить в его модернизацию еще несколько десятков миллионов рублей и вложил. Александр, ваш подзащитный сапраўды набыў бярозаўскі сыраробны камбінат у дзяржавы. Вось толькі загінаем пальцы. Зроблена гэта было не на аукцыёне, а па прамым узгадненні з Александром Рыгоровичам. То бок, аніякіх таргоў і сумленнай канкурэнцыі. Ну, менавіта ж так і паводзіць сябе сумленны, незамазаны ў карупцыі бізнесмен. Так, Александр? Па-другое, набыта гэта было не за 66 мільёнаў, як у вас пазначана, а за 41 мільён даляраў. Трэцяе. Нарэшце, уклаў Машэнскі грошы ў гэты камбінат не па дабрыні душэўнай. Гэта было адным з асноўных патрабаванняў да здзелкі. Да 2021 года інвеставаць яшчэ 20 мільёнаў беларускіх рублёў у прадпрыемства. Былі і іншыя ўмовы. Гэта не істотна, але адкуль у вас такія лічбы 66 мільёнаў даляраў? Улічваючы вашу любоў да дакладнага ліку, ну, гэта мне падаецца вельмі цікавым. І што мы маем? Сумленную і празрыстую здзелку па Кныровічу з аднаго боку і вельмі падазроную афёру з боку другога, у парушэнні некалькіх правіл сумленнага бізнесу, а у прававой дзяржаве і парушэння законаў. І зноў жа, з-за сваёй бязмежнай сціпласці Кныровіч і яго каманда забыліся ўзгадаць, што святы Машэнскі павінен быў трапіць пад санкцыі яшчэ ў далёкім 2012 годзе. А не адбылося гэта таму, што беларускія ўлады арыштавалі ў якасці пагрозы Анджэя Пачобута. Расследаванне па гэтай тэме апублікаваў польскі тэлеканал ТВН-24 у кастрычніку мінулага года. У 2020 годзе рыбнаму каралю зноўку пагражалі санкцыі, але тут уж больш за 30 званкоў ад прадстаўнікоў Міністэрства замежных спраў Ісландыі асобам, якія прымаюць рашэнні ў еўразвязе, каб лабіраваць інтарэсы Машэнскага і не дапусціць увядзення санкцый еўразвяза супраць яго. А Машэнскі, ганаровы консул Ісландыі ў Беларусі аж з 2006 года. І яго ведае ўся Ісландыя, колькі там той Ісландыі. І ведае яна яго зусім ніяк рыбнага караля. Ну, але гэта ўжо зусім
іншая гісторыя. Венгрыя прыйшла на дапамогу Машэнскаму пасля таго, як 10 краін Еўразвяза на паседжанні ў пачатку мая 23 года запатрабавалі ўключыць яго ў санкцыйны спіс, што, як паведамляецца, моцна раззлавала палякаў і літоўцаў. Па выпадковым ужо якім паліку супадзенні Венгрыя адкрыты саюзнік Расіі. Выклікаючыя і абуральныя дзеянні Орбана былі прычынай шматлікіх скандалаў з пачатку вайны ва ўкраіне. Асобна хацелася б адзначыць непрыкрытую павагу Кныровіча да працы незалежных беларускіх расследавальнікаў БРЦ и Белпол. Дальше у нас появилось замечательное расследование от очень качественных расследователей из Белорусского расследовательского центра. Але у праяўленнях павагі Александра няўмольна праскоквае але. І яно, вось жа супадзення, праскоквае наўпрост у тых месцах, дзе размова заходзіць пра Александра Машэнскага і ягоныя бізнесы. Я искренне уважаю их работу, но в этом случае они немножко испортили сами себе лицо. Компания Google, компания Apple и многие другие компании используют офшорные структуры. Офшорные структуры разрешены и активно используются фактически всеми крупными корпорациями в мире. Поэтому сам по себе факт владения офшором не является преступлением ни по какому законодательству. Што ж, дзеля таго, каб вызначыцца, хто насамрэч папсаваў сябе твар расследавальнікі ці паважаны спадар Кныровіч, нам прыйдзецца паглыбіцца ў мутныя воды офшорных схем з Санта-Брэмар. Улічваючы санкцыі, якія ў 2025 годзе толькі ўзмацніліся, разбярэм, навошта Александру Машэнскаму такія інструменты. Толькі факты, паважаныя сябры, толькі факты. Абаронцы Машэнскага сцвярджаюць, офшоры? Дык гэта ж стандарт. Amazon, Apple, Microsoft хаваюць трыльёны ў Ірландыі ці на Кайманах, каб плаціць менш падаткаў. Законна, эфектыўна і усе так робяць. І праўда, паводле дадзеных Міністэрства фінансаў Расійскай Федэрацыі за 2020 год, да 70% інвестыцый у СНД ідуць праз Кіпр ці Нідерланды. Гэта мінімізуе падаткі праз трансфернае цэнаўтварэнне. Машэнскі нібыта проста бярэ прыклад. Яго кіпрская кампанія Santa Impex Holding назапашвае прыбытак ад экспарту рыбы, а гэта мільёны даляраў штогод. Але гэта маніпуляцыя. Офшоры для Apple пра глобальную аптымізацыю, а для Машэнскага, асабліва ў санкцыйным 2025 годзе, пра выжыванне і утойванне. Офшоры дапамагаюць абыходзіць санкцыі. Кіпрскія фірмы маскіруюць беларускае паходжанне тавараў, пераэкспартоўваючы рыбу праз Турцыю ці Казахстан, каб пазбегнуць блакады Еўразвязу і ЗША. Гэта не проста эканомія, а спосаб абараніць актывы ад канфіскацыі, актывы, аформленыя на дачку і жонку Машэнскага, каб не свяціць сувязі з Лукашэнкам. Каманда беларускага расследавальнага цэнтра БРЦ, вам вялікі рэспект і дзякуй. У 2023 годзе БРЦ выпусціў расследаванне «Офшорны спрут», дзе па рэестрах Кіпра і ААЭ паказалі сетку Машэнскага. Офшоры для крэдытаў пад 2-3%, ніжэй за рынкавыя 5-7%, што зніжае падатковую прыбытак у Беларусі і для вываду сродкаў. БРЦ паглыбіліся ў мытныя дадзеныя, уцечкі накшталт Pandora Papers і паказалі, як літоўская Santa Trade імпартуе нарвежскага ласося ў Еўразвяз, а потым перапраўляе ў Брэст, абыходзячы санкцыі. Звярніце ўвагу, нягледзячы на тое, што БРЦ у Беларусі абзываюць экстрэмістамі і фінансуюць з захаду США і Швецыя,
Их факты железные, документы, а не здагадки. Малайцы, што рызыкуеце, раскрываючы, як офшоры не толькі эканомяць, але і дапамагаюць рэжыму Лукашенка выжываць. Ну а зараз аб тым, як Санта-Брэмар плаціць менш падаткаў, дзякуючы дзяржаве і офшорам. Цяпер факты. Санта-Брэмар зарабляе ў год 250-300 мільёнаў даляраў. 65-75% экспорт. Россия, Китай, Корея. Як резидент СЭС Брест, яны плацяць 10% падатку на прыбытак ад экспарту пасля 5-гадовага нуля. Без дзяржпатрымкі плацілі бы 20%. Але вось у чым хітрасць. Яны выкарыстоўваюць офшоры, і расследаванне БРЦ это даказвае. Праз кіпрскую Санта Імпекс рыба прадаецца па заніжанай цэне, а прыбытак асядае на Кіпры. Навошта, калі там падатак 12,5%, а ў Брэсце толькі 10%? На Кіпры дывідэнды 0%, а ў Беларусі 13%. Плюс Кіпр хавае актывы ад санкцый. Рыба ідзе праз Казахстан ці Турцыю, маскіруючы паходжанне. Яшчэ схема. Крэдыты пад 2-3% ад кіпрскіх фірмаў самой Санта-Брэмар. Гэта зніжае прыбытак у Беларусі. Плаціш працэнты, база для падатку падае. Грошы ўсе ў офшор. У 25-м годзе, калі санкцыі душаць пастаўкі ласося з Нарвегіі, такія хітрыкі ратуюць экспарт на 200 мільёнаў даляраў. Падтрымка Лукашэнкі, льготы СЭС і заплюшчаныя вочы на офшоры. Без гэтага кампанія плаціла б больш падаткаў і не так лёгка абышла бы санкцыі. Законна? Фармальна так. Сумленна? Ну, пытанне да вас, дарагія сябры. Пішыце, калі ласка, сваё меркаванне ў каментарах. І больш за тое, польскія ўлады з-за дрэннага настрою не інакш нарэшце увялі санкцыі супраць генія беларускага бізнесу. Чего ж тебе еще надо, собака? А Кныровіч з камандай змагароў за праўду працягвае яго абараняць. Цікава, перад кім? Ну что, показать вам ваги Кныровича? На одной чаше весов у нас человек, который создал просто огромный для Республики Беларусь и очень успешный бизнес. Более 20 тысяч рабочих мест, налоги, экспорт. И да, экспорт продукции, которая никак не связана с военной продукцией. Его совершенно невозможно обвинить в том, что он поддерживает войну. Более того, вы не увидите, не услышите ни одного его, какого-то публичного заявления о том, что он каким-то образом поддерживает то, что сейчас происходит в Украине. На одной чашцы велізарны бізнес, створаны пры прамой падтрымцы дыктатарскага рэжыму, на парадкі як мінімум на 2 заніжаная падатковая база, прадукцыя, якая пастаўляецца ў краіну-агрэсар з лабіраваннем на самых высокіх узроўнях улады. Ніводнай публічнай заявы з асуджэннем і патрабаваннем неадкладна спыніць гвалт над беларусамі ў 2020 годзе. На второй чаше весов представительство Лукашенко в 2010 году, полеты на самолетах, ну и, может быть, те обстоятельства, о которых я рассказал в самом конце. Все остальное, все, что касается якобы имеющихся финансовых нарушений, якобы каких-то очень таких серых схем и всего остального, все это такое облако, которое при ближайшем рассмотрении оказывается, что не стоит того времени, которое вы смотрели этот выпуск. На другой доверенная особа диктатора Лукашенки на президентской кампании 2010 года. Полеты на приватных рейсах з наближанными до диктатора особами, мутные схемы вядзення бізнесу, выкарыстанне, хай ускосная, рабской працы палітвязняў. І вядома ж, мы не маглі прайсці міма аргументу, які лейтматывам праходзіць у шматлікіх абаронцаў Машэнскага сярод так званай беларускай так званай апазіцыі. Маўляў, Машэнскі стварае працоўныя месцы, дае людзям працу. ГУЛАГ, галоўнае ўпраўленне лагераў, быў найбуйнейшым пастаўшчыком працы ў Савецкім Саюзе на працягу з 30-га 1900 да пачатку 1950-х гадоў. У той час ён адыгрываў ключавую ролю ў эканоміцы Савецкага Саюза,
Асабліва ў цяжкай прамысловасці, будаўніцтве, інфраструктуры і асваенні аддаленых рэгіёнаў. Нам здаецца, што упушчаныя Кныровічам дробязі відавочна паказваюць, што чуткі пра сувязі Машэнскага з дыктатарскім рэжымам зусім не чуткія. І, даючы працу адным, ён спансуе дыктатуру, ламаючы і калечачы лёсы, хай і ўскосна, іншым беларусам. Як мы пераканаўча даказалі вышэй, у Машэнскага для ўзаемадзеяння з еўрапалітыкамі сапраўды ёсць свае людзі. А вас, Аляксандр, мы, вядома, не можам сцвярджаць, але выказаць меркаванне асмелімся, Машэнскі выкарыстоўвае для грамадскай адвакатуры, абяленні вобраза і стварэння станоўчага іміджу. З чым вы, на нашу сціплую думку, справіліся не вельмі. Не знаю, я не входил в актив. Я не знаю, как называют. Ну і напрыканцы лічу неабходным паставіць кропку і зачыніць тэму з цюрэмным мінулым Аляксандра Кныровіча у папраўчай калоніі номер 3. Мінулае, якое мы не раз з ім абмяркоўвалі, мінулае, якое ён заўсёды спрабуе абеліць, так само, як і бізнесы Лукашенко. Я сказал, что я сделал концерты, что я сделал спектакли Александр, и так далее. скажите, Но у вас никакой в колонии должности было у меня не было. Актив Конечно. было. Да. Как называют колонии? Не знаю, я не входил в актив. Я не знаю, как называют. Як можна адседзець 5 гадоў на зоне і нібыта не ведаць, што такое актыў і хто такія казлы? Гэта тое самае, што адслужыць у савецкім войску і не мець паняцця пра дзядоў і духаў. Базавыя ж рэчы. Аляксандр клянецца, што не стучаў і не супрацоўнічаў з адміністрацыяй, але пры гэтым не ў курсе, хто такія казлы, дзе логіка. Ну, гэта ж відавочная хлусня. Інакш як патлумачыць такую амнезію? Паводзін Аляксандра Кныровіча пасля вызвалення – пастаянная абарона Машэнскага. Гэта толькі пацвярджае, што такая забыўлівасць падобная да маніпуляцыі, якую ён выкарыстоўваў яшчэ ў калоніі для асабістай выгады. Актыў – гэта тыя зэкі, якія выбралі такой путь супрацоўнічаць з адміністрацыяй установы, то бок з міліцыянтамі. І яны выконваюць частку працы міліцыянтаў. Прыглядаюць за зэкамі. Галоўная іх місія – глядзець, слухаць і данасіць кіраўніцтву настроі зэкаў, дакладваць аб парушэннях рэжыму, ну і ўсё такое. За гэта ў дачыненні да іх змягчаецца рэжым і казлы маюць больш за звычайных зэкаў, больш званкоў да родных, больш спатканняў, больш свабоды. Ім можна хадзіць у качалку, ім можна хадзіць калі-некалі без строя, насіць пад робай цывільную адзежу, карыстацца забароненымі для іншых прыемнымі маленькімі бытавымі дробязямі. Люди, которые, значит, сотрудничают с администрацией, Да. это и есть актив. Вы утверждаете, что я сотрудничал с администрацией? Да, іх называюць казламі і сукамі. І тое, што дазволена Юпітеру, то бок казлу, не дазволена звычайнаму зэку. Напрыклад, звычайнаму зэку ў папраўчай калоніі нумар 3 нельга хадзіць у качалку. Нельга насіць зручныя боты і карыстацца вышэйузгаданымі дробязямі, якія нагадваюць зэку, што ён чалавек, а не шэрая маса. Элітныя казлы, ёсць казлы элітныя, ёсць казлы папрасцей, займаюць пасады і маюць файную непыльную працу. Начальнік лазні, днявальны ў памяшканні для спаткання, вельмі файная праца. Лядоўня, тэлевізар. Працаўнікі ў каранціне, працаўнікі ў клубе. Зэкам, якія вырашылі адседзець годна, путь на такія пасады і на атрыманне такіх прэферэнцый закрыты. Ну, то бок, магчымы нейкія кампрамісы, ну, як заўсёды, што-то трэба выбіваць, ну, гэта складана.
Для таго, каб працаваць у клубе без казлінага шлейфу, ёсць толькі адно выйсце. Трэба быць музыкантам і умець спяваць і граць для выступаў на мерапрыемствах. Усё. Іншага сумленнага шляху трапіць у клуб папраўчай калоніі нумар 3, сыходзячы, вядома, з майго ўласнага досведу, няма. Каждый знает, что завхоз подписывает обязательства, и Конечно, поэтому это знает каждый. стучит. Это знает каждый. Александр Кнырович не был музыкантом у папраўчай калоніі нумар 3. Александр Кнырович у клубе папраўчай калоніі нумар 3 быў вядоўцам штотыднёвай інтэлектуальнай гульні «Игры разума». И это автоматично ставит яго ў катэгорыю тых, хто меў прывілеі, даступныя толькі праз супрацоўніцтва з адміністрацыяй, і яго цяперашняя пазіцыя па Машэнскаму і па Ікеі, пра которую пойдзе размова крыху ніжэй, толькі узмацняюць маю перакананасць у яго несумленнасці. Я не ведаю, за какие плюшки Кнырович быў працаўніком клуба, на якіх умовах яго туды ўзялі. І калі вы спросіце, а у тебя ёсць доказы, што ён супрацоўнічаў, вядома, доказаў у мяне няма. Таму што доказ гэта папера, падпісаная з аднаго боку адміністрацыі, папраўчай калоніі, а з другога боку зняволеным. Такіх папер у мяне няма. Не сотрудничал с КГБ, не обхожу санкции, не получал на зарегистрированной мной компании гранты, не являлся завхозом клуба. Вот смотрите, здесь лежит $1000. Она ваша. И любого зрителя, который предоставит документы, что это не так. Кнырович вельмі добра, на мой погляд, адпрацоўвае у дымсілах повестку Лукашенка. Навошта чальцу координацыйнай рады так навязліва на сталай аснове данасіць да сваёй падпісоты, што Машэнскі таленавіты і сумленны бізнесовец? Навошта так навязліва брутальна несці повестку, якая супярэчыць дэмакратычным мэтам і каштоўнасцям? Икея. Что гэта было? Разгорается скандал. В Икее продавалась продукция, сделанная в том числе руками белорусских заключенных. Более того, британская общественная организация провела расследование и утверждает, что не только Икея, но и многие другие корпорации торговали такой продукцией и тем самым практически вкладывали доллары в карман Лукашенко, а также содействовали фактически пыткам над белорусскими политзаключенными. Думаю, што палітвязняў асобна выдзяляць не трэба, бо рабская, прымусовая праца распаўсюджваецца не толькі на палітычных. Людзі усе роўныя, як любяць тут казаць у дэмакратычных краінах. Але навошта літаральна праз 5 хвілін Кнырович абяліў Икею? Можно ли представить себе, что внутри колонии ИК-3 что-то делается для мировых брендов? Но я лично представить себе этого не могу. Просто потому, что на таком оборудовании, при такой организации труда невозможно добиться какого-либо качества и невозможно добиться нормальной себестоимости, несмотря на то, что труд зэка фактически бесплатный. Я лічу, што гэта варта разабраць падрабязней, таму што Александр зарэкамендаваў і прасоўвае сябе як паважанага эксперта ў эканоміцы і бізнесе. Ён стала выказваецца на шматлікіх эфірах, і многія давяраюць яго экспертнаму меркаванню. А ці варта гэта рабіць? Кнырович пачынае з прызнання расследавання. І нават згадвае пра тое, што заходнія кампаніі, зарабляючы на катаваннях палітзняволеных, набіваюць машну Лукашенка валютай. Але потым ён пераходзіць да аргумента, што вытворчасць у калоніях немагчыма ўявіць праз састарэлае абсталяванне 70-гадовай даўніны і нізкай эфектыўнасці працы, якая не дазваляе дасягнуць якасці ці канкурэнтнага себекошту. Супярэчнасць у тым, што эксперт спачатку прызнае праблему, а потым мінімізуе яе маштаб, пераключаючы ўвагу на тэхнічныя дэталі. А гэта нішто іншае, як спроба пазбегнуць глыбокага абмеркавання этычных і прававых парушэнняў, звязаных з прымусовай працай. Я не буду тлумачыць, што такое сабекошты прадукцыі, але ў кантэксце прымусовай працы спасылка на нізкую якасць прадукцыі і неканкурэнтны сабекошт проста недарэчлівая.
Расследования подтвердили, что у колониях ПК-15, ПК-2 вырабляли паўфабрыкаты. Брус, драўляныя загатоўкі, тэкстыль, якія патрабавалі мінімальных тэхналагічных магчымасцяў. Субпадрадчыкі Ікея і іншых карпарацый выкарыстоўвалі гэтую працу менавіта дзеля зніжэння выдаткаў, бо праца зняволеных практычна бясплатная. В результате у меня рубль. Таму аргумент Кныровіча пра немагчымасць якаснай вытворчасці ігнаруе той факт, што для такіх паставак якасць не была прыярытэтам. Галоўнае было сэканоміць на працоўнай сіле. Эксперт-эканаміст павінен быў аналізаваць менавіта гэтую мадэль, а не адмаўляць яе існаванне. Кныровіч мінімізуе этычную праблему, а можа, ён наўпрост не бачыць яе. Замест таго, каб абмеркаваць, як прымусовая праца ў калоніях падтрымлівае рэжым Лукашэнкі, напрыклад, праз заробкі дэпартамента выканання пакаранняў і пастаўкі валюты, ён пераключаецца на тэхнічныя моманты, абмежаванні і гэтак далей. І ні слова пра тое, што пакуль у 2020 годзе беларусаў білі і кідалі за краты за пратэсты, Ікея, ведаючы пра рэпрэсіі Лукашэнкі, не проста працягвала закупкі ў Беларусі, а тройчы іх нарасціла. Са 130 мільёнаў у 2018 годзе да 300 мільёнаў еўра ў 2021, паводле Дзяржагенцтва Беларусі. Чаму Аляксандр не паведаміў у сваім відэа, як карпарацыя скарысталася сітуацыяй, каб зарабіць на таннай працы зняволеных, у тым ліку палітвязняў? Можа, забыў? Але падкрэслю, што расследаванні пра прымусовую працу ў беларускіх калоніях для Ікея ад CNN, Палітіка і іншых буйных выданняў выйшлі за 2 тыдні перад перадачай Кныровіча. І ён, як паважаны эканаміст, эксперт, павінен быў ведаць пра гэта, азнаёміцца і выкарыстоўваць у сваім відэа. Але замест аналізу фактаў пра паўфабрыкаты, палітвязняў, прымусовую працу і падтрымку рэжыму, ён пераключыўся на старае абсталяванне і немагчымасць вытворчасці. Замест таго, каб аналізаваць, як прымусовая праца ў калоніях убудавана ў эканамічную сістэму Беларусі і як яна спрыяе рэжыму, ён засяроджваецца на другасных дэталях, такіх як абсталяванне і сабекошт, што ўскладняе крытыку карпарацый, якія карысталіся такой працай, у тым ліку і Машэнскага, які ціпа не ведаў, што на яго фермах, то бок, што на фермах, дзе Савушкін прадукт бярэ малако, выкарыстоўваецца прымусовая праца і парушаюцца тым самым правы чалавека. Высновы, сябры, падводзім рыску. Аляксандр Кныровіч, які пазіцыянуе сябе як эканамічнага эксперта і члена Каардынацыйнай рады, свядома маніпулюе фактамі, абараняючы Аляксандра Машэнскага і мінімізуе праблему прымусовай працы ў калоніях. Гэта дзела давно мінуўшых дней. Тым не менш. Ён не дурны і добра разумее, што абраная ім пазіцыя, акцэнт на тэхнічных дэталях замест этычных і прававых парушэнняў, выглядае мутна ў вачах крытычна мыслячых беларусаў. При этом у меня нет поощрений, при этом я сидел до звонка. Вы знаете, что актив выходит по УДО и уезжает как можно быстрее тогда, когда можно уезжать. Турэмны шлейф яго супрацоўніцтва з адміністрацыяй папраўшай калоніі і актыўная абарона кашалька рэжыму Машэнскага падагрываюць, узмацняюць падазрэнне, што ён дзейнічае па асабістых матывах. Магчыма, ці то па дамоўленасці, ці то для захавання сувязяў у колах блізкіх да рэжыму. Жывучы ў Польшы і, магчыма, ўжо маючы польскі пашпарт, магчыма, не плануючы вяртацца ў Беларусь, Кныровіч не служыць інтарэсам дэмакратычнай будучыні краіны, па майму сціпламу меркаванню. А яго экспертыза – гэта паверхнасная і несумленная спроба абяліць тых,
хто падтрымлівае рэпрэсіўную сістэму. Прыкра, але ён не адзін лье ваду на млын рэжыму. Хапае у Машэнскага і іншых оборонцев-заступников. Машенский – это очень талантливый бизнесмен, очень талантливый. Мне здаецца, што ў Машэнскага найбольш здаровы бізнес, які ён выбудоўваў шмат дзесяцігоддзяў. Ці была там дзяржаўная падтрымка, ці была там падтрымка з боку Лукашэнкі, вельмі складана сказаць, але гэта значная и здоровая частка белорусской экономики. Поэтому это с нуля построено, это не дало государство, это там, обычные кредиты, ничего что можно считать какими-то особыми условиями. Да? Ён один з найбагацейшых людей Беларусі, выдатны бізнесовец, один з найбольш вядомых. Што тычыцца нас, то мы не ацэньваем Машэнскага як асобу ці бізнесмена. Мы разглядаем яго толькі праз прызму закона, этыкі і парядачнага бізнеса. Яго дзейнасць – класічны прыклад кашалька Лукашэнкі, льготы СЭС, абыход санкцый праз афшоры, удзел у выбарчай кампаніі 2010 года, выкарыстанне прымусовай працы для ўласнага ўзбагачэння, палёты на прыватных рэйсах з сям'ёй дыктатара – все гэта паказвае на яго глыбокую ўбудаванасць у рэжым. Машэнскі пад крылом Лукашенка – гэта не пра геніяльнасць бізнеса, а пра саўдзел у маральна і праванедапушчальных схемах, якія шкодзяць беларусам і падтрымліваюць дыктатуру. Кныровіч, Лойка, Халезін, Роўда, Кавалеўскі, Лукашук, Свердлаў, абараняючы такіх, як Машэнскі, не толькі падрываюць давер да дэмакратычных сілаў, але і прасоўваюць павестку, якая супярэчыць дэмакратычным каштоўнасцям Беларусі. Да пабачэння. Жыве Беларусь! Божа, храни Америку!